Yeah. Мы не сочым за часам, хаця час відавочна, што сочыць за намі. Аднойчы мы з ім застанемся сам насам і будзем трымаць свой экзамен, ці будзем у стане адказаць на пытанні, якія паставіць настаўнік. Мы дбайна не робім заданні, таму і не станем з ім нават спрачацца бадай. Мы шукаем свабоду, пах якой на імгненне адчулі ў дзяцінстве, калі вецер зменаў быў моцны. З захаду добрыя хвалі даносіў да Мінску. Шкада, што паблізу жылі мерцвякі, і флюгер да даху прыбілі цвікамі. Цяпер вецер зноўку прырэчана дзьме ў адзін бок, і ў цемры не бачна світання. Трывайма, бо нішто не бясконца, і ўсё, што патрэбна, не здацца раней за цвікі і не стаць мерцвякамі, бо гэта ганебна. Нават позірк на неба з надзеяй, што зменіцца нешта, яшчэ не пра роспач, а мы не ў суцэльным адчаі жывем, мы ўдзячна прымаем прыемнае побач. Мы бачылі святы ў падобных да нас, і тое было не пра зайздрасць. Мы бачылі іхнія слёзы і боль, і мы адчувалі нянавісць. Нам можна не верыць зусім, і тое не будзе абразай, бо ўсё, што мы робім таму, што мы маем, і перад сумленнем адказнасць складанасці нашага шляху успрымаюцца часам праз прызму гульні на кансолі. Вядома, бывае лягчэй, бывае цяжэй, мы бачылі самі такое. Ёсць прага і воля, мы нібыта цягаем Варшаву ў душы, і гэта наш гумар раённы, які дазваляе надалей нам жыць. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены прыходзяць імгненна, часам цягнуцца быццам слімак. Як бы ні сталася, так будзе, і хай будзе так. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены прыходзяць імгненна, часам цягнуцца быццам слімак. Яно дакладна ж неяк будзе, і хай будзе так. Мы не верым у цуды, калі нешта здараецца, гэта не цуд. Мы можам не ведаць чагосьці, але логіка вынесе ўласны прысуд. І сэнсы прысутныя ў кожнай хвіліне жыцця, якое здараецца з намі, але ж мы не сочым за часам, каб нашыя дні не пажэрла чаканне, быццам на пакаранне ў самотным вязненні, на нейкі адрэзак да кропкі, быццам на пахаванні, калі ўжо закрыю струну і націснуць на кнопку, там не будзе палёгкі, і таму падаецца, што лепей экспромтам лупіць недарэчныя вершы ці танчыць брейкданс пад класічны музон. Нам свой парасон прапануюць суседзі і кажуць, што будуць дажджы. Яны же па свеце носяцца з бубнам і пад адзеннем хаваюць нажы. Для чорнай нібыта ажыны душы свабода дакладна схаваная ў тым, каб здольным быць нешта забараніць сабе і суседзям, і ўсім такі сабе стымул. Нас болей цікавіць сваё. Глобальныя думкі змяняюць планету, а ў пупку з крывёю не бачна краёў. Жыццё гэта шэраг слаёў, і пад кожным схаваная безліч асоб, і ўсе дадаюць да палітры свой колер, а цені ў партрэце часоў гэта нашыя вочы. А ў іх углядаюцца месяцы сонца, сусвет назірае за намі, і ўсё, што мы робім, трапляе ў бясконцасць, дзе людзі з граніту і бронзы знікаюць, як дзеці з мяса ды скуры, а мы проста тут і цяпер шукаем сябе па-за ўсялякай цэнзурай. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены прыходзяць імгненна, часам цягнуцца быццам слімак. Як бы ні сталася, так будзе, і хай будзе так. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены прыходзяць імгненна, часам цягнуцца быццам слімак. Яно дакладна ж неяк будзе, і хай будзе так. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены прыходзяць імгненна, часам цягнуцца быццам слімак. Як бы ні сталася, так будзе, і хай будзе так. Мы не ведаем, што будзе заўтра, не ўяўляем, што стане магчымым, што зламае каноны ды прымхі. Мабыць, выпадак, мабыць, учынак. Часам змены